Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. На этой святой мши будем молиться за всю нашу парафию, просячи о потребных ласках, благословлении для наших парафіянів. А на початку святої мши, как добро годно брати уділ до всього серця, до всієї душі, перепросим Бога за грехи наші. Сповідаюся Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заусюди Панну Марію, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог Всемогутний, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амінь. Молимся. Всемогутний вечный Боже, керуй нашим життем поводле Твоей воли, как мы во имя Твоего милованного Сына были щедрыми
на добрі вчинки, раз Пана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого Бог, раз уще веки вечные. Читання книги пророка Йони. Пан звернувся до Йони другий раз, кажучи: «Устань, іди у Нініву, великий город, і скажи їм тое, що я тобі наказав». І устав Йона, і пішов у Нініву, поводле слова Пана. Нінива ж була великим городом у Бога, на 3 дні ходи. І почав Йона ходить по городі стільки, кольки можна було пройти за 1 день. І вскликав, кажучи: «Ще 40 днів, і Нінива буде збурена». І повірили нінівітяне у Бога, і обвестили пост, і опронулися в мяхи від старейшого аж до молодшого. І убачив Бог учинки їхні, що вони відвернулися від злого шляху свого, і пошкодував Бог, що сказав про нещастя, якое спасли їм, і не спаслав. Гэта Слово Божие. Познать Твоє дороги, Пане, і навчи мене стежкам Твоїм, веди мене в правді Твоєй і навчи, бо Ти Бог збавлення моего. Дай спознать Твоє дороги, Узгадай про милосердность свою, Пане, и про ласку свою бояны спрад веку. Памятай про меня поводле милосердности Твоей, деле великой добрыни Твоей. Дай спознать Твоє дороги, Пане, Пань добрый и справедливый, тому показывая грешникам шлях, и Он керуя приниженными у справедливости и навчая покорных шляхам своим. Дай спознать Твоє дороги, Пане. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, кажу вам, що закінчується час, кабі тие, хто має жонок, були як тие, хто не має, і тие, хто плаче, були як тие, хто не плаче, і тие, хто радується, були як тие, хто не радується, і тие, хто купляє, були як тие, хто не набиває, і тие, хто користається світом, були як тие, хто не користається, бо минає в образ гэтага свету. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя,
Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Марка. Хвала Тобі, Пане. Після того, як видали Яна, прийшов Єсус у Галілею, проповідуючи Євангеліє Божє і кажучи, що настав час і наблизилося володарство Божие. Кайтеся і вірте у Євангеліє. Проходячи ж коло Галілейського моря, убачив Симона і Андрея, брата Симона, які закидали сітки у море, бо вони були рибаками. І сказав їм Єсус: «Ідіть за мною, і я зроблю вас рибаками людей». І одразу покинувши сітки, вони пішли за ним. А дійшовши криху далі, він бачив Якуба Зебедеєвого і Яна, брата Ягонного, які так само сиділи у човні і ладили сітки. І одразу покликав їх, і покинувши батьку свого Зебедея у човні з работниками, вони пішли за ним. Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Уважаемые браты и сестры у Христе, что супольного мы можем знайти сьогодні у першому читанні і у Євангелії. Тут є мова о виборі. Бог посилає пророка Йону, щоб він проповідував. Це сапраўды вельмі непростая, цяжкая праца, часам можа быць і неўдзячная. Таму што Йона не ведаў дакладна, што будзе з яго закліку, з яго пропаведзі, чи людзі паслухаюць, чи не. Выбар заставаўся за людзьмі. Але Йона таксама не адразу зрабіў такі выбар, які хацеў Бог. Ён не адразу пайшоў, каб прапаведаваць, навяртаць гэтых людзей. Ён стараўся уцячы, у яго не атрымалася. Бог таксама прамаўляў да яго, намаўляў яго, даваў розныя знакі таксама яму, каб ён зразумеў. Напрыклад, Бог зрабіў такі цуд, што вырасла дрэва, пад якім Йона мог сядзець у цені на пачатку. А потым ён гэта дрэва знішчыў. І вось Йона пачаў абурацца, што як так, на пачатку даў, потым забраў. А Бог і кажа да Йоны: «Вот табе шкода гэтага дрэва, бо яно давала цень, а цэлага гораду табе не шкода. Людзей, якія тут жывуць, якія могуць загінуць праз тое, што ты не хочаш прыйсці, навяртаць іх, прапаведаваць, сказаць ім праўду». І вось толькі пасля гэтага Йона пачынае таксама прапаведаваць і заклікаць да навяртання. Як бачым, яны зрабілі добрыя вывады, добрыя высновы, яны навярнуліся, і Бог не знішчыў гэтага вельмі вялікага гораду. Выбар быў за імі, за жыхарамі гэтага гораду. Таксама ў Евангеліі ёсць мова аб тым, як Jesús Христос кліча апостолаў. І вось яны
адразу ўсё пакінуўшы, ідуць за Езусам Христом. І яны робяць добры выбар. Праз гэты выбар яны маюць вялікую ласку, каб на пачатку слухаць таго, каго чакалі людзі на працягу соцень і тысяч год. Яны маюць ласку ісці за Сынам Божым, на пачатку слухаць, а потым ужо самым ісці таксама і прапаведаваць па ўсім свеце. Яны зрабілі добры выбар. Можа быць, яны і не шмат пакінулі, таму што былі людзьмі не вельмі багатымі, але з другого боку яны пакінулі ўсё, што мелі, паверыўшы Езусу Христу. Не шмат. Лодкі, сеткі, там можа штосьці яшчэ, але гэта давала ім магчымасць зарабляць на жыццё. Гэта быў іх хлеб. І вось, пакінуўшы не шмат, але ўсё, што мелі, пайшлі за Езусам Христом, каб атрымаць таксама яшчэ нашмат больш. Паважаныя браты і сёстры ў Христе, два сённяшніх чытанні кажуць нам аб выбары. Выбары на пачатку цэлага горада, Нінівы, выбары невялікай групы людзей, імёны, якіх дашлі да нашага часу, якія таксама шмат зрабілі для прапаведання Хрыста і распаўсюджання хрысціянства. І вось чалавек заўсёды стаіць перад выбарам. І пытанне толькі якое, які выбар зробіць чалавек. Калісь, як быў саюз, то занадта часам выбара вялікага не было ў чалавека. Цяпер выбар вялікі. Напрыклад, нават калі мы кажам пра навучанне. Ужо з самага маленства ёсць магчымасць выбраць на пачатку, які садок для дзяцей будзе. Потым, якая школа, які інстытут, які універсітэт. І многія людзі адразу хочуць, асабліва людзі багацейшыя, каб дзіця на пачатку пайшло у лепшы садок. Таму што потым можа пайсці ў лепшую школу, а скончыўшы лепшую школу, можа дзіця пайсці ў лепшы інстытут, універсітэт, атрымаць лепшую адукацыю, каб потом мець лепшую працу, лепшыя перспектывы і лепшыя магчымасці, ну і, вядома, каб мець лепшыя заробкі. І ў гэтым нічога дзіўнага няма. Таксама цяпер прыходзіш у краму, выбар ёсць вельмі вялікі. Не трэба стаяць у чарзе за пэўнымі рэчамі, за якімі людзі раней стаялі ў чарзе там. Можа, дзесяткі, сотні былі чалавек. Заходзіш у одну краму, тут няма, то у другой, у трэцяй гэта знойдзеш. Таксама многія рэчы, напрыклад, можа, не знойдзеш у краме, можна заказаць таксама праз інтэрнэт. Былі б толькі грошы ў чалавека. А выбар, напрыклад, тавараў цяпер вельмі вялікі. Чалавек заўсёды, калі купляе, то хоча купіць добрае, якаснае, калі ў яго ёсць грошы, калі ён сабе на гэта можа пазволіць. І вось калі чалавек, напрыклад, стараецца выбраць лепшую адукацыю, каб мець лепшую працу і лепшыя заробкі, стараецца купіць добры, якасны, лепшы тавар і да гэтага вельмі моцна імкнецца, то тым болей чалавек павінен імкнуцца да таго, што духоўнае, каб рабіць добры выбар. У Нінівы быў выбар. Яны
паслухалі пасланніка Божага, яны паслухалі прарока, і яны ўратавалі сваё жыццё. Таксама, для чаго нам даецца выбар? Для таго, каб уратаваць сваё жыццё, для таго, каб заслужыць на месца ў валадарстве Божым. Мы часам не ведаем, які зрабіць выбар. Часам прыходзім да іншых людзей і пытаемся, што вы нам скажаце, што параіце. Часам да нас, святароў, прыходзяць людзі з вельмі такімі складанымі жыццёвымі пытаннямі, складанымі жыццёвымі вельмі праблемамі і пытаюцца, што вы параіце, як быць. Часам прасцей нам на гэта адказаць, ёсць пэўны вопыт. Часам больш складана на гэтае пытанне адказаць. А часам бывае, што вельмі складана адказаць. Ёсць такія жыццёвыя сітуацыі. Як быць, як паступіць. Людзі, якія прыходзяць, можа, хацелі, каб мы далі ім гатовы адказ, а можа, каб за іх вырашылі. А не заўсёды так атрымоўваецца. І для гэтага часам вельмі важна, каб звярнуцца таксама да таго, хто нас стварыў як людзей мудрых, якія маюць магчымасцю выбара. І мы таксама часам не заўсёды можам даць адказы на пэўныя пытанні. І мы таксама кажам тады, што трэба маліцца, трэба прасіць Бога. Ён, можа, мае нейкія свае планы, аб якіх мы занадта не ведаем. Каб зрабіць добры выбар, вельмі важна заглянуць таксама у сваё сэрца, у сваю душу, але пры дапамозе Бога. Таму што Бог адзіны, хто ведае пра нашае сэрца, найлепей пра нашу душу. Мы, можа, не дрэнна ведаем пра сябе, але Бог ведае пра нас нашмат лепей. І для гэтага таксама, паважаныя браты і сёстры, важна, каб, калі хочам лепей сябе пазнаць, раскрыць тое, што у нас добрае, каб звяртацца да таго, хто нас сатварыў. Для таго, каб, напрыклад, скажам, чалавек, які займаецца спортам, мог адкрыць свой талент, альбо чалавек, які займаецца мастацтвам, музыкай. Ёсць людзі, якія яму ў гэтым дапамагаюць. Ёсць трэнер, ёсць іншыя людзі, якія вучаць чалавека, хтосьці музыцы, хтосьці вучаць чалавека таксама мастацтву. Яны дапамагаюць чалавеку раскрыцца, каб не гэтыя людзі, можа, занадта шмат бы чалавек таксама не асягнуў. Таксама і той, хто нас стварыў, які ведае нашу душу, нашу сэрца, паможа выдабыць з яе тое, што сапраўды вельмі добрае, вельмі патрэбнае не толькі для нас, а для іншых людзей. Для гэтага так важна, каб мы мелі час, мелі жаданне звяртацца да нашага Тварца, які дапаможа лепей пазнаць нашыя здольнасці, магчымасці, нашае сэрца, нашу душу, і толькі Ён налепей дапаможа нам зрабіць правільны выбар у нашым жыцці. Амен. Вызнаем цяпер нашу веру. Веру адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Тварыцеля неба і зямлі, всяго бачнага і небачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінагоднага, Отца народженага, перед усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла,
Бога соправного от Бога соправного, народженого, а не створеного, одиносутного Яйцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, пришел с неба, и человился от Духа Святого, Девы Марии, и ставший человек, крыжованный так само за нас, был замученный и похованный, на третий день воскрес, и подле Писания, взошел на небо. Но придет хвали судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророків, веру в один святий католицький і апостольський костел, визнаю один хрест для відпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущому світі. Амінь. Разом з Ісусом Христом, який покликав нас до життя у своєму костюлі, вознесем до Бога Отца наши супольные молитвы. Молимся за святый костел, как он верно следовал в учению, якое передали ему апостолы. Тебе просим. Молимся за святого Отца, каб яго ініцыятыва дзеля пашырэння хрыстовага вучэння ва ўсім свеце знайшлі падтрымку сярод вернікаў. Тебе просим. Молимся за нашу айчыну, каб панавалі ў ёй спакой і справядлівасць. Тебе просим. Молимся за людзей, якія жывуць у цяжкім граху, каб праз шчыры жаль яны наблізіліся да Божага валадарства. Тебе просим. Молімся за наших добрадзеяў, каб яны няспынна адчувалі блізкасць і любоў Бога. Тебе просим. Молімся аб ласцы здароўя для сям'і Жаўтко, асабліва за тяжко хворую Галину. Тебе просим. Молимся за померлую Эвелину, каб милосердный Бог принял ее в свое владарство. Тебе просим. Молимся за нас, собранных каля алтара Пана, каб пачутае падчас святой мшы Божие Слово вучило нас распознавать Божию волю. Тебе просим. Милосердный Боже, Ты не адмаўляеш тым, хто ўсю сваю надзею складае на Цябе, учыні, каб наша надзея прынесла шчодры плён праз Христа, Пана нашага. Аминь. Христос,
Молитесь, брати і сестри, щоб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Всемогутній. Нехай пан Бог Пане наш Боже, прийми ласкаве святі гэтыя дары, каб яны стали для нас сакраментом збавлення праз Христа, Пана нашого. Пан з вами, угору серцем. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойче, всемагутны вечны Божа, праз Христа, Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём. Сваёю мукою знішчыў нашыя грахі. Паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным. А узыходзіш да Цябе, Ойче, адчыніў нам брамы неба, таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Твою хвалу разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага, Езуса Христа, дзейсною моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш, асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў єднасці з усім Касцёлам першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога праз Христа, пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага, Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры.
Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, так само Його цудовне воскресіння в небовшестя і чекаючи другого прища, з подякою складаємо Тобі гэтую живую святую ахвяру, взглянь просим на дар Твоего Костела. И прими его, як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивленный, дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинит нас вечным даром для Тебе, как мы змогли отрымать спадщину з вибранниками Твоими найперш, з Найсвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, святым Францишком, святым Казимиром, святым Отцом Пиом и всеми святыми, про заступництво яких мы сподіваємося на Твою наступную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра, наше поєднання, принесе всему свету супокой и избавление, будь ласкавым умацовать у веры и любови Костел Твой, який пилигримуя на земле, со слугой Твоим Папом нашим Францишком, біскупом нашим Казимиром, з усіми біскупами, всім духовенством і всім народом Тобою откупленным, будь милостивый до просьбы в этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою, о добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер і всіх, хто у ласці Твою дійшов з цього світу, милостиво прими у владарство Твое, где и мы сподіваємося быть, как разом с ими, завсюди радоваться Твоей хвале праз Христа Пана нашего, праз якого одорває світ усілякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже Отче, всемогутний в єдності Духа Святого, уся пошана і хвала праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас від усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам в милосердності Твоїй, як ми, були завсюди вольні від греху і заховані від усілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і притча збавця нашого Ісуса Христа. Пане Ісус Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, який живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Thank you.
Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, так Ти вийшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя.
Молимся. Всемогутный Боже, покорно Тебе просим, ученика, підтримуючи Твою животворчую ласку, мы завсёды радовались Твоему небесному дару праз Христа, Пана нашего. Душпастерські об'яви. Велике дякую за кожну віру і допомогу на користь костюла і кляштера. Нехай за вчинене добро вознагородить вас Пан Єсус і святий наш Отець Францишек. На гэтым тижні відзначаємо понеділок свята навертання святого Павла Апостола, второк успомин святого Тимофея Тита біскупов. Час віру вспомин святого Томаша Аквінського, святара і доктора Костюла. П'ятниця успомин благословленной Болеславы Марии Лямонт, панны, засновательницы конгрегации сестер, миссионерок святой семьи. Триває новенна до благословленної Болеслави, яка відбувається перед вечерней святой мшой. В суботу вспомин святой Гіацинти Марискотті Панни. Закликаем за молитву за Беларусь після святої мши. У понеділок крижовий шлях, у второк молитви перепрошення за зло і грехи, які учинив білоруський народ. У четверг адорація на Святейшого Сакраменту починається з 16 години. У сувязі з триваючою пандемією коронавірусу душпастерського навідання сім'яв, як це було звичайно, у гэтым годзе не буде. Сёлета вернікаў з конкретных вуліц нашей парафіі будем запрашаць на вечернюю святую мшу о 18 године. На заканчэнне святой мши будзе уделяться благословление семьям, и при необходимости можно будет вырашить питания, связанные с религийным жыццём. На гэтым тыдні запрашаем жыхароў вуліц. 26 студзеня вуліца Богдана Хмельницкого, 27 студзеня вуліца Вялікі Гасцінец, 28 студзеня вуліца Валынца, Віленская, Космонавтам, Вольная, Магистральная, 17, Магистральная, 17 вересня, вуліца Галины Харевич, 29 студзеня вуліца Крынічная, Городоцкая, Тамары Дудко, Пушкина, проезд Великодная вуліца, 30 студзеня вуліца Радашковицкая, Усходняя, Михаленко, коммунальный проезд, вуліца Марата Кажея, Мицкевича, Тургенева, Промысловая вуліца, Промысловый першы завулак, вуліца Чехова, Петруся Броўкі, Паўднёвы завулак, Пионерский проезд и ближайшие вулицы. Так хутка по каляде ніколі мы не проходили, правда? Бачите, что значит теперь у парафии молодейшие святары? Так хутка ідзе каляда. Да уваги дорослых, якія ніколі не былі ў споведзі, не прымалі сакрамент Эўхарыстыі.
Пачынаецца запіс у групы падрыхтоўкі да гэтых сакраментаў. Можна запісацца ў закрыстыі. Інфармацыя адносна таго, калі пачнецца падрыхтоўка, будзе пададзена пазней. За інфармацыяй адносна катэхезы ў першых і другіх класах сачыце у бацькоўскіх групах у Вайберы. Катэхеза для моладзі па пятніцах адбываецца онлайн у 19:30. Вось на гэты час усе аб'явы. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Няхай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в спокое Христа. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, супроть спокусов и пасток злого духа. Нужно нам славную, княжу войска небесного, Матері Божою, кинь у пекло сатану, інших злих духов, які на губу душу снують по світі.